Апошні дзень. Пра што б вы задумаліся, калі б ведалі, што вам застаўся адзін толькі дзень? А апошняя гадзіна? А што б намагаліся паспець сказаць у апошнюю хвіліну свайго жыцця? Усё гэта перажыў Кастусь Каліноўскі 22 сакавіка 1864 года. 22 сакавіка гэта адзін з найбольш трагічных дзён беларускай гісторыі. Менавіта ў гэты дзень, у 1943 годзе, нацысцкія карнікі спалілі Хатынь. 149 яе жыхароў, 75 сярод якіх дзеці. Незагойная рана жыве да гэтага часу у беларускім народзе. Тым ліку мяне, паколькі маю родную вёску Васілевічы, нацысты палілі двойчы. З маёй сям'і, сям'і майго дзеда, выжыў толькі ён адзін. А двух яго малых братоў, якім было па 5 і 8 гадоў, нацысты расстралялі. Боль чалавека гартуе душу, боль народа робіць яго свабодным. Кастусь Каліноўскі, калі ўзыходзіў на эшафот 22 сакавіка 1864 года, рабіў гэты выбар свядома. Адзін з лідараў паўстання на тэрыторыі Беларусі і Літвы, ён ведаў сваю адказнасць не толькі перад паплечнікамі, але і перад нашчадкамі. Што ён хацеў нам данесці, пра што хацеў расказаць? Што значылі яго дзеянні і як прайшоў яго апошні дзень? Дзень, які, магчыма, калісьці стане напоўнены большым тым трагізмам і сімвалізмам, чым мы маем сёння. У апошнюю ноч яго каравулілі 2 салдаты. Затрыманы 9 сакавіка па наводцы Вітольда Парфіяновіча, Кастусь Каліноўскі быў схоплены у святаянскіх мурах. Ён выйшаў са знічкай на лесвіцу, каб паглядзець, што ж там адбываецца, і быў схоплены салдатамі, калі назваў сваё імя — Вітольд Вітажэнец. Амаль адразу яму прыйшлося даваць паказанні, паколькі разам з ім былі схопленыя і іншыя людзі, у тым ліку уладальнікі кватэры, у якой ён жыў. А яшчэ, як даведаўся Кастусь Каліноўскі, схоплена сям'я яго нарашонай Марысі Ямант, з якой яны планавалі сваю будучыню пасля паўстання. Але гэтага не адбылося. Будучыні для іх больш не было. Пачуцці, самае дарагое, што жадаў данесці Каліноўскі сваёй любай, ён пакінуў у лістах. Часткова гэтыя лісты мы ведаем сёння як лісты з-пад шубеніцы Канстанціна Каліноўскага, якія вынесла з-за кратаў цётка Марысі Ямант, Макрыцкая. Але як зараз даведаліся, дзякуючы расійскаму гісторыку Александру Дзюкаву, лісты мелі значна большую колькасць, чым тыя, якія былі надрукаваныя ў 1867 годзе Агатонам Гіллерам. І склалі комплекс яго фактычнага палітычнага запавету нашчадкам, але былі і асабістыя да Марысі Ямант. 13 сакавіка 1864 года Каліноўскі трапіў на суд. Суд цягнуўся ўсяго дзень, колькі Каліноўскі адмовіўся даваць паказанні, і таму яго далейшы лёс быў ужо прадвырашаны. Каліноўскага асудзілі на смерць праз расстрэл. Але 16 сакавіка Міхаіл Мураўёў, кіраўнік так званага северо-западнага края Расійскай імперіі, алоўкам нанёс на прысудзе канфірмацыі допіс: пакараць павешаннем. Яшчэ быў выбар — пакараць у Вільні або пакараць у горадні, паколькі Каліноўскі быў якраз ураджэнцам Гарадзенскай губерніі, і ў горадні вялася справа пра гарадзенскую рэвалюцыйную арганізацыю. Але было вырашана, што неабходна паказальна
гэтага дыктатара Літвы і Беларусі, якога называлі крулем Літвы, паказальна пакараць у Вільні. Каб усе бачылі, што з яго смерцю павінна нарэшце скончыцца паўстанне і не пачацца новае, на якое разлічваў Каліноўскі. На пачатак паўстання шырокіх сялянскіх масаў, якое рыхтаваў апошнія месяцы свайго жыцця. Апошняя ноч. Ён правёў яе ў камеры з 2 узброенымі салдатамі, якія глядзелі, каб з ім нічога не здарылася, і каб, не дай Бог, ён здолеў уцячы. На такую магчымасць Каліноўскі меў, але раней. Вось так у камеры нумар 3 апошнюю ноч Каліноўскі правёў пад аховай узмоцненай. Раніца сустрэла яго сняданкам, але яшчэ каравульны афіцэр павінен быў выканаць нейкую яго невялічкую просьбу. Так бы мовіць, апошняе жаданне, такая была традыцыя. Што папрасіў Каліноўскі? Магчыма, перадаць нейкую вестку сваёй нарачонай, якая сядзела ў кляштары насупраць дамініканскага. Ці нешта іншае, можа, больш асабістае? У 7 гадзін у камеру да Каліноўскага прыйшоў ксёндз, замоўлены генерал-лейтэнантам Вяткіным. Але Каліноўскі адмовіўся, каб менавіта ксёндз суправаджаў яго на смерць, як гэта было, напрыклад, у выпадку Зыгмунта Серакоўскага. На смерць ён збіраўся ісці адзін. 9 гадзін 22 сакавіка 1864 года Кастуся Каліноўскага пачалі выводзіць з дамініканскага кляштару. Насупраць кляштару знаходзілася кватэра бацькоў Юзафа Каліноўскага, паплечніка Кастуся і аднаго з кіраўнікоў паўстання на тэрыторыі Беларусі і Літвы. І так супала, што менавіта ў гэты момант Юзаф Каліноўскі пабачыў гэтую сцэну. Кастусь выходзіць з кляштару дамініканаў пад узмоцненай аховаю. Ён упаў на калені, пачаў прасіць Багародзіцу заступніцтва за душу Канстанціна. Юзаф Каліноўскі трапіць у рукі катаў пазней. Яго таксама асудзяць на смерць, але муравёўскі тэрор пачаў згортвацца. І смяротнае пакаранне яму заменяць на 10 гадоў катаргі. Падчас катаргі ён пастрыжэцца манахі пад імем Рафал і за сваю паказальную дзейнасць, місіянерскае жыццё будзе кананізаваны каталіцкім касцёлам. Кастуся Каліноўскага пасадзілі ў спецыяльную карэту, якую ў народзе называлі калясніца. На ёй паўстанец павінен быў ехаць стоячы. У гэты момант па ўсёй Вільні ўжо гучалі барабаны, моцны гук якіх заклікаў людзей, што імкнуліся прыехаць у сталіцу краю на кірмаш, рухацца да Лукішскай плошчы. Што адбываецца? Людзі задаваліся пытаннямі і не разумелі, каго менавіта накіроўваюць на смерць. Але ўжо папаўзлі чуткі, што сёння, 22 сакавіка, на смерць вядуць караля Літвы. Тысячы людзей сцякаліся да Лукішскага пляца. Туды ж на калясніцы і прывезлі Каліноўскага. Карета спынілася, Каліноўскі злез, і ён быў прыгожай белай світцы. У гэты сцюдзёны сакавіцкі дзень, калі лёгкі сняжок пачаў падаць з неба. Каліноўскі дайшоў да эшафота, дзе яго ўжо чакаў Міхаіл Саранчоў, паліцмайстар, павінен быў зачытаць яму прысуд, і прафесійны кат. Міхаіл Саранчоў прамовіў, што пакаранне на смерць чакае Вікенція Канстанціна Каліноўскага, двараніна. Кастусь Каліноўскі не ўтрымаўся і выкрыкнуў, каб усе пачулі: у нас няма дваран, усе роўныя,
І ў гэты момант цішыня, якая панавала на пляцы, схамянулася. Людзі, як мора, падчас шторму узняліся, загулі. Здавалася, што зараз яны кінуцца да гэтага эшафоту. Міхаіл Саранчоў працягнуў чытаць, і кожную фразу, якую прамаўляў ён, Кастусь Каліноўскі каментаваў. Але гэтыя словы натоўп ужо не чуў. Такая колькасць людзей, якую ускалыхнула, узварушыла, гэтая. У нас няма дваран, усе роўныя. Усе роўныя. Але сакратар Міхаіла Мураўёва, вешальнік Александр Масолаў, які прысутнічаў на пакаранні, некалькі разоў асабіста размаўляў з Кастусём Каліноўскім, адзначыў, што сведчанне гэтых апошніх словаў Каліноўскага, што ён дзіця ўсесветнай сацыяльнай рэвалюцыі. Такім і застаўся Каліноўскі у памяці. Нарэшце Міхаіл Саранчоў папрасіў Каліноўскага спыніцца і далей не патруньваць натоўп. Гэта быў той Міхаіл, якога людзі ведалі пад мянушкай звер. Лічылася, што гэта самы жорсткі паліцмайстар у Вільні. Але мала хто ведаў, што гэты паліцмайстар насамрэч вельмі прыхільна ставіўся да паўстанцаў. Ён шмат каго ўратаваў і двойчы ратаваў Каліноўскага. Адзін раз той, калі позняй восенню, ужо пры першым снезе, Каліноўскі вымушаны быў амаль голым выдзягнуць у акенца і павіснуць на даху, каб утрымацца, пакуль унізе хадзілі царскія салдаты, у памяшканні, дзе ён хаваўся, праводзіў ператрус той жа Саранчоў. У гэтым памяшканні пад матрасам ляжала паўстанцкая друкарня. Але Саранчоў толькі пакрычаў і нічога не знайшоў. Другі раз, у дзень арышту Каліноўскага, калі Саранчоў быццам бы не заўважыў імя Вітольд Вітажэнец, у кнізе жыхароў дома, у які ў апошнія месяцы жыў Кастусь Каліноўскі. І толькі фактычна вось гэтае фатум выйсце Каліноўскага на лесвіцу са знічкай у руках прывяло да яго арышту. Магчыма, каб ён пераседзеў гэтую ноч у сябе ў памяшканні, ён мог застацца ў жывых. Міхаіл Саранчоў даслужыцца да генерал-лейтэнанта і будзе накіраваны ў Адэсу, дзе яго падчас аднаго з прыёмаў і адзначаць былыя паўстанцы, якія пазней, у 1880-х гадах і жылі ў Адэсе. Саранчоў памёр у 1885 годзе і стаў адным такіх адмоўных персанажаў нашай гісторыі. Але цяпер мы насамрэч ведаем, што постаць Міхаіла Саранчова не такая простая. Кастусь Каліноўскі ўзышоў на шчубеніцу. Людзі глядзелі на яго светлую світку і не разумелі, як ён можа трымацца, зусім не дрыжаць, быццам нейкі анёл. Ён накінуў апошнімі позіркамі натоўп, быццам штосьці спрабаваўшы сказаць. Але сакрэт, як Каліноўскі трымаўся так неагайна, але сакрэт у тым, чаму Каліноўскі не дрыжаў нават пры тым холадзе, які панаваў на вуліцы, быў у тым, што ён пад белай світкай шаўковай меў яшчэ світку, зробленую з крапівы. 22 сакавіка кат надзеў на Каліноўскага адмысловую рубашку, як яе называлі, якая завязвалася ззаду, і нічога не было ў ёй бачна. Далей была накінута пятля, кат збіў зэдлік, Каліноўскі павіснуў. Усё. Яго цела знялі,
і закапалі у заранёў падрыхтаваную яму, зробленую ў гэтай прамезлай зямлі на Лукішскім пляцы. Але ўначы цела выкапалі, як і ў выпадку іншых 20 паўстанцаў, і перапахавалі на замкавай гары ў Вільні. На тым месцы, дзе былі пахаваныя 21 паўстанец, удзельнік паўстання 1863-64 гадоў на тэрыторыі Беларусі і Літвы, царскія вайскоўцы зрабілі поле для крыкету. І толькі ў 2017 годзе, калі зварухнулася замкавая гара, першым паказаўся Кастусь Каліноўскі, чые парэшткі сёння пахаваныя на могілках у росах, і кожны можа наведаць іх і спамянуць Яську, гаспадара з-пад Вільні, які згінуў для твайго шчасця, народзе. Як пісаў Владзімір Караткевіч у сваёй п'есе, прысвечанай Кастусю Каліноўскаму, кожны раз чалавецтва бліжэй да шчасця на вышыню нашых магіл. Давайте памятаць пра 22 сакавіка, як адзін з найбольш трагічных дзён нашай гісторыі, калі перапляліся два важных сімвала для нашага народа — Хатынь і Кастусь Каліноўскі. А як лічыце вы, ці варта адзначаць гэты дзень як дзень нацыянальнай трагедыі?